Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Учора даведаўся, што Лукашенко павіншаваў пазняка з 80-годдзям. Гэта навіна мяне вельмі здзівіла. Пазняк з'яўляецца непрымірымым ворагам Лукашэнкі. Пазняк сябруе з самымі агрэсіўнымі, з самымі мілітарызаванымі антылукашэнкаўскімі сіламі і з'яўляецца як бы такім ганаровым байцом палка Каліноўскага, імя Каліноўскага, который воюе за Украіну і ўвесь час пагражае, што пасля таго, як там пакладуць на лапаткі і замірыцца з Расіяй, можа быць іншым чынам, то яны абавязкова прыйдуць і ў Беларусь. І вось Лукашенко віншуе пазняка. Калі гэта не выдумка, але гэта мусіць не выдумка, бо і сам пазняк, пішуць, напісаў пра гэта ў сваім тэлеграм-канале, і іншыя медыі паведамілі пра гэта. І, значыць, выходзіць, што у адміністрацыі Лукашэнкі, дакладней не ў адміністрацыі, адміністрацыя цяпер іграе чыста тэхнічную ролю, хутчэй за ўсё дзесьці у самога Лукашэнкі і яго бліжэйшых дарадцаў узнікла ідэя разыграць карту пазняка, бо пазняк вельмі нечакана вярнуўся ў вялікую палітыку і пераблытаў гэтую всю палітычную махлярскую гульню вот этим самым карцёжнікам палітычным. Бо тыя ўжо добра разыгралі всю гэтую махлярскую камбінацыю, хто піліць гранты там на захадзе, хто піліць гранты на ўсходзе, як яны абменьваюцца агентурай паміж сабой, якія яны дагаварнякі ствараюць. І тут выходзіць пазняк і пачынае гнуць сваю лінію нейкую. І раптам знаходзяцца ў пазняка прыхільнікі, і не тыя прыхільнікі, которые з часоў 90-х гадоў там былі ў Беларусі, калі ён яшчэ балатаваўся сам на прэзідэнта, а новыя прыхільнікі, маладыя людзі, цалкам адэкватныя і вельмі актыўныя. І аўтарытэт пазняка нечакана проста ўзнёсся да небесаў, што выклікала проста такую проста навальніцу злобы і агрэсіі у дачыненні да пазняка. І вось я думаю, што разыграць карту пазняка у сваіх інтарэсах вырашылі таксама і у атачэнні Лукашэнкі. Бо іначай патлумачыць тое, што яны павіншавалі пазняка з 80-годдзям, проста немагчыма. Я думаю, яны хочуць што зрабіць? Яны хочуць з пазняком самі заключыць нейкі дагаварняк такі. Можа быць, нават не вербальны, а знаеце, што такі кансенсуальны, як называецца у юрыспрудэнцыі. Дамову кансенсуальную, то бок такую маўклівую. Мы, значит, табе віншаванне, і ты ведаеш, што мы хацелі бы. Мы бы хацелі, каб ты і надалей быў супраць санкцыяў, і каб ты надалей гэтую ціхановскую бэсціў. А з нашага боку мы табе што-небудзь такое прапануем, больш-менш прыстойнае на нашай прапагандысцкай сцэне. Не будзем цябе там это самае крытыкаваць, не будзем цябе ненавідзець публічна. Вось, такое будзе, такое у нас маўклівае пагадненне. Вось на гэта, я думаю, разлічваюць у атачэнні Лукашэнкі. А не тое, што там пазняк сказаў. Пазняк сказаў, што, значыць, у Лукашэнкі ёсць палітэз палітычны. Які палітэз? Дзядо Станіславович, які палітэз? Не палітэз, нічога, так сказаць, з гэтага, нічога асабістага, чыста бізнес. Цябе хочуць скарыстаць, во-первых, хочуць падставіць, каб мы маглі, не мы, а как бы тыя, хто за гэтым назірае, і твае, значыць,
недобразычліўцы маглі казаць, што пазняк всюду шукае агентуру, а бачыце, ён сам мусіць агент, калі яго сам Лукашенко віншуе. Гэта хітры ход такі. І езуіцкі тут палітэсам нічога не пахне нават. Але галоўнае, што ад пазняка чакаюць дзеянняў у адказ. І зноў жа паўтаруся, не абавязкова гэта будуць такія вербальныя дамовы. Значыць, што там мы там дзеці сустрэліся з пазняком, дамовіліся, абгаварылі, і ці з ягонымі асобамі даверанымі, напрыклад, з Вусавым, там дзесьці ў Варшаве, там нейкія пасланцы з Мінска сустрэліся і перагаварылі з пасланцамі, з даверанымі асобамі пазняка. Можа быць, гэтага і не будзе. Хаця можа дайсці і да гэтага. Але і тады гэта першы крок віншавання пазняка з 80-годдзям, это першы крок да такой ужо сустрэчы і вербальнай дамовы. Але хутчэй за ўсё это проста пакуль што чаканне ад пазняка адпаведных дзеянняў у адказ. То бок, как я уже казаў, дамова кансенсуальная. Ну, а вы што думаеце, навошта так спатрэбілася раптам вспомніць, узгадаць пазняка, і не проста ўзгадаць, а ўзгадаць такім чынам, што яго павіншавалі з 80-годдзям. То бок у ягонай асобе павіншавалі ўсіх ворагаў Лукашэнкі. Як так можа быць? Ну, не ўсіх. Не ўсіх, толькі спектра нацыянальна-вызвольнага руху. Тут трэба яшчэ вось загадаць, што якраз мне прыйшло да галавы вот якраз у гэты момант. Карту нацыянальна-вызвольнага руху разыгрывае Москва цяпер. Яны ж тут усіх задалбалі сваёй прапагандай, запрашаюць нейкіх неграў, азіятаў і расказваюць ім, якія дрэнныя, значыць, неоімперыялісты з захада. А типа мы імперыялісты значна больш лепшыя. Ну, афрыканцам то ўсё роўна, давай грошы і будзеш ты лепшы. Не дасі грошы, будуць яны лепшыя. Ось, эта карта разыгрываецца Масквой. Магчыма, у Мінску прыйшлі да высновы, што а з другого боку сілы захада разыгрываюць карту нацыянальна-вызвольнага руху ў Беларусі. І, магчыма, у Мінске прыйшлі да высновы, што а чаму бы нам не разыгрываць больш актыўна карту нацыянальна-вызвольнага руху? Яны яе разыгрывалі, але да 20-го года, да таго часу, пакуль промаскоўскае паўстанне на чале з Бабарыкай і Ціханаўскім, пакуль яно не было аточана, значыцца, нацыянальнымі сіламі, пакуль яно не набыло нацыянальны характар, пакуль гэта все, весь Мінск не быў запалонены чырвона-белымі знамёнамі і гэтак далей, сцягамі, пардон, сцягамі. Так што на нейкі час у Мінску адміністрацыя спыніла палітыку беларускай, так сказаць, нацыянальнай тэматыкі, але прыйшоў час яе зноў разыгрываць магчыма. І тады віншаванне пазняку самая такая нагода для гэтага. А што вы думаеце? Напішыце, калі ласка, у каментарах свае думкі. Да, і ставце лайки, подписывайтесь на канал. О, заўсёды забываю гэта сказаць. Да пабачэння.